Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучык. Сёння мы пагаворым пра раку Нёман. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Раскажыце пра з'яўленне назвы. З'яўленне назвы ракі Нёман вядзе свой пачатак, ці этымалогію ад балцкіх назваў, якія сведчаць пра тое, што гэта рака была ім вельмі блізкая. Таму што ёсць два пераклады з розных балцкіх моў. Першы ён абазначае слова хатні, а другі абазначае слова свой. Таму мы кажам Нёман сёння, але калі б мы былі там прадстаўнікамі балцкіх плямёнаў дзесьці пачатку 3-го тысячагоддзя да Раства Хрыстова, мы бы казалі, хатні, пойдзем на хатні ці пойдзем на свой. І ў гэтым сэнсе мне здаецца, што для беларусаў гэта такая этымалогія асабліва блізкая, хатняя. Агульныя характарыстыкі ракі. Рака Нёман – гэта трэцяя паводле велічыні працягласці рака Беларусі пасля Дняпра і заходняй Двіны. Гэта рака, якая працякае на нашай тэрыторыі даўжынёй 459 кіламетраў. Агульная даўжыня 937 кіламетраў. Працякае на тэрыторыі 3 краінаў. Гэта Беларусь, гэта Літва і Расія. Расія маецца на ўвазе Калінінградская вобласць. Што датычыцца яе шырыні і глыбіні, то ёсць даволі такія глыбокія месцы, там дзе да 35 метраў глыбіня, і ёсць даволі такія шырокія, але ўжо не на нашай тэрыторыі. На нашай тэрыторыі дзесьці шырыня асноўная вось таксама 40 метраў. Ёсць і шырэйшая, калі Нёман разліваецца 100-200 метраў, ахапляе рака на раўніннай мясцовасці, працякае. Аднак ёсць і парогі, вялікія валуны, якія вось на дне гэтай ракі. Рака суднаходная на некаторых участках і з'яўляецца даволі вялікім скарбам у сэнсе рыбнай лоўлі, таму што шэраг відаў рыбаў, пачынаючы ад акуня ці плоткі, і шчупак, і сом, мянтуз і гэтак далей. І 5% ляснога масіву Беларусі ён размешчаны ўздоўж ракі Нёман. Нёман і звязаныя з ракой гістарычныя падзеі. Найбагацейшая гісторыя на берагах Нёману пачалося Вялікае княства Літоўскае. Гэта Наваградчына. Таму што вось дзесьці на Стаўбцоўшчыне, Уздзеншчыне адтуль вытокі ракі Нёман. І тут зараджалася Вялікае княства Літоўскае. Гэта вось і сам Наваград, Любча, тае самае такое вось сэрца старадаўняй Беларусі. Пазней Нёман гэта рака, якая памежнай была доўгі час. Напрыклад, у 19 стагоддзі, калі напалеонаўскія войскі ішлі на расійскую імперію, яны пераходзілі Нёман. Па ўсіх сусветных медыях і гэтак далей перайсці Нёман, гэта значыць, вось, калі Напалеон пачаў ваяваць з Расіяй. З Нёманам звязаны, канешне, самыя такія знакамітыя падзеі, датычныя, вось, напрыклад, Першай сусветнай вайны. Таму што вось там таксама былі вельмі сур'ёзныя баі польска-савецкай вайны, вось бітва на Нёмане. На Нёмане ёсць шэраг вось крэпасцей, якія пераходзілі з рук у рукі. Таму ў гістарычных падзеях, скажам, даволі багатая гісторыя. Як Нёман адлюстраваны ў літаратуры і мастацтве? Паколькі была даволі багатая гісторыя, то і Нёман адлюстраваны ў літаратуры даволі багата. У першую чаргу трэба сказаць пра Адама Міцкевіча. Адам Міцкевіч нарадзіўся вось у тых мясцінах. І, напрыклад, ён адлюстраваў барацьбу Вялікае княства Літоўскае з крыжакамі. А гэта ўсё адбывалася якраз на рацэ Нёман. Там асноўныя бітвы, напрыклад, ягоная такая паэма «Конрад Валенрод». Нават ёсць у паэме «Пан Тадэвуш» Нёман узнікае. Безумоўна, Нёман гэта ў творах Якуба Коласа. І вершы прысвечаны, і ў Новай зямлі сустракаецца Нёман, вось гэта на ростанях коласаўскіх, фактычна, і ягоныя родныя мясціны там вось. У Стаўбцоўскім раёне гэта таксама Нёман. Гэта Эліза Жэшка. Над Нёманом, вось цэлы раман. Таксама трэба сказаць, што такі вось знакаміты беларуска-польскі культурны дзеяч Чэслаў Выдрыцкі, ён нават узяў сабе псеўдонім Чэслаў Неман. Таму тут, канешне, на літаратуры, мастацтве, культуры гэта рака даволі значна прадстаўлена. Турыстычныя аб'екты на берагах Нёмана.
Што датычыцца турыстычных аб'ектаў, то, па-першае, ёсць такі Нёманскі шлях, вось каля вёскі Дакудава Лідскага раёну, дзе проста там можна там вакол аб'ехаць 10-кіламетровы, паглядзець шэраг помнікаў там ад царквы праваслаўнай да дотаў Першай светнай вайны. Па-другое, вось Любча. Замак адбудаваны на сённяшні момант у значнай ступені. Вось некалькі вежаў, там Кутняя вежа, Уязная вежа ўжо адбудавана. Гэта горад Гродна. Ён стаіць на Нёмане, і там даволі значная колькасць помнікаў, напрыклад, знакамітыя гарадзенскія замкі, гэта Каложа і гэтак далей. Два каналы, якія злучаюць Нёман з Віслай і Нёман з Дняпром. Гэта канал Агінскага і Аўгустоўскі канал, таксама вось турыстычныя аб'екты. Таму турыстычная інфраструктура гэта даволі такі значны момант цікавасці да Нёмана. Аб'яднаўчая роля ракі. Мы ўжо казалі, што ёсць 3 дзяржавы, па якіх працякае гэта рака. Гэта Беларусь, Літва і Расія. І калі ў 1812 годзе гэта рака раз'ядноўвала, то вось мы на сённяшні момант можам сказаць, што ёсць участак мяжы проста беларуска-літоўскай, які праходзіць па Нёмане. На адным беразе Нёману Беларусь, а на іншым ужо Літва. І таксама вось Калінінградскай вобласці Расійскай Федэрацыі. На адным беразе Літва, а на іншым вось Калінінградская вобласць. Пэўны час проста былі турыстычныя такія маршруты. Можна было ехаць, плысці там на байдарках ці яшчэ на чым па тэрыторыі розных краінаў. А яшчэ дапоўню, што ў 19 стагоддзі Францішак Багушевіч з такой вось групай беларускай інтэлігенцыі, ён любіў ладзіць такія экскурсіі па Нёмане. Ён проста плаваў і яны нават заплывалі на тэрыторыю Прусіі. У той час у 19 стагоддзі такога візавага рэжыму ўвогуле не было. Дастаткова, каб у цябе быў пашпарт, проста замежны пашпарт даваўся, і ён быў ва ўсе краіны. І там не трэба было азначацца колькасць побыту. Калі ты прыехаў, ты мог там жыць, застацца хоць на 10 гадоў жыць. Таму вось гэтыя экскурсіі былі міжнародныя даволі такія частыя, гэта я кажу пра 19 стагоддзе. Але нават у 21 стагоддзі патэнцыял аб'яднаўчы Нёмана даволі вялікі. Нёман – адна з найстарэйшых рэк. Для Беларусі гэта не проста рака, гэта адзін з сімвалаў нашай краіны. Рэльеф ракі раўнінны, з групамі ці градамі ўзгоркаў. Нёман мае непаўторныя ландшафты і разнабаковы характар. Людзі захапляюцца ракой і лесам на яе берагах, які даруе незабыўную утульнасць. Рака выкарыстоўваецца для транспартнага злучэння, на ёй ёсць гідраэлектрастанцыя. Прытокамі ракі Нёман з'яўляюцца 16 рэк, найбуйнейшыя з якіх Свіслач, Беразіна, Уса, Зяльвянка. Адпачыць на рацэ Нёман можна на добраўпарадкаваных пляжах, а пераночыць і падсілкавацца на утульных базах адпачынку, дамах паляўнічага і ў турыстычным комплексе. Няхай беларуская зямля працягвае захапляць як жыхароў, так і гасцей. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!